Караваем на пастаўшчыне называлі вялікую булку хлеба, якую самі не пяклі. Яе купляла спецыяльна да вяселля старшая сваха нявесты. У яе абавязак уваходзіла таксама весці каравай у дом жаніха. Свахі жаніха каравай не куплялі. На трэці дзень вяселля, пасля таго, як падаравалі жаніха, пачыналі дзяліць каравай, які, як і ў доме маладой, увесь час ляжаў перад маладымі. Дзяліла каравай старшая свацця жаніха. Тыя, хто атрымліваў кавалак каравая, весяліліся і танцавалі каробачку, вянгерку, трапак, полькі, вальсы. Таксама вясельны стол упрыгожваўся пекарскімі скульптурамі, якія сімвалізавалі багацце і дабрабыт у сям'і маладых. Няхай сваці правяць, каравай на стол ставяць. Добрые люди, старые и молодые, благословите каравай на стол поставить. Бог благословить! А дзе ж свацейка каравай купляла, што на стол паклала? Ой, ды Геля выпякала, з Вільні кветкі прывязла, у камаях васкавалі, на каравай пазлачалі. Ой, ды Геля выпякала, з трох траў зелейка клала, і мяту, і руту, і ружы, і розныя кветкі, каб любіліся дзеткі. Свацейка, галубачка, аддаю табе караваю, табе яго на стол ставіць. А каравай выглядзе як дзіва, дзяліць яго на шчасце і долю маладым справядліва. Дорогие люди, старые и молодые, благословите каравай делить. Бог благословить! Дарую маладым грошы, каб дом пабудавалі сабе прыгожы. Ой, сватенька, табе каравай за гэта. Дзякую. А я дарую кавалак тканины, как пялёнки пошили для сына. Сватенька, табе каравай. Дзякую. А я дарую вам овечек. Каб жылі ў шчасці ды чалавечна! Шчэдрая сватенька, табе тоже каравай. Дзякуй вялікі. А я дарую калодкаю пчолаў, каб была ў іх добрая доля. А ці добры мёд ад тваіх пчолаў? А зараз пачастуем маладых. Ну вось, ясце адной лыжкаю, думкі маеце адны. Каравай табе, свацейка. Горка маладым! Ой, а табе, музыканцік, дару каравай акрайчык, каб наступны год мы хрысцілі нашага маленькага Мікалайчыка. Дзякую, пані. І ўсе разам сабраліся. Дзякую. Ой, пані!